Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Смаргонь. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Некалькі слоў пра горад і паходжанне назвы. Горад Смаргонь, ён узнік у 16 стагоддзі. Гэта горад, які пэўны час быў мястэчкам, пасля быў горадам, заштатным горадам, зноў мястэчкам, зноў горадам абласнога падпарадкавання, раённым цэнтрам. Ну, фактычна такая вось больш чым 500гадовая, доўгая і такая цікавая гісторыя. Наконт ягонай назвы ёсць некалькі варыянтаў існуе. Ёсць вось гэта ад смургі, гэта балцкія назвы, якія існавалі вось у той мясцовасці, калі прыходзілі плямёны балтаў сюды у Беларусь. Таксама кажуць, што ёсць ад гідроніма пэўныя, там было ці возера, ці ставы, але дакладна акрэсліць вось паходжанне назвы на сённяшні момант лінгвіст, каб сказаць, што 100%, то сумняюцца. Імёны знакамітых уладальнікаў. Імёны ўладальнікаў трэба пачаць з Зяновічаў. Род Зяновічаў, гэта альбо дэспат Зяновічаў. Гэта род, які Вялікае княства Літоўскае перасяліўся з Сербіі яшчэ ў 14 стагоддзі. І ў 16 стагоддзі яны менавіта набылі Смаргонь у сваё ўладанне. Это была прыватна-ўласніцкае мястэчка. Пазней, праз шлюб прадстаўніцы роду Зяновічаў з Альбрэхтам Радзівілам, Смаргонь перайшла да Радзівілаў. І Радзівілы валодалі даволі доўгі час. Ужо ў 19 стагоддзі Смаргоняй валодалі род Пшаздзецкіх, якія таксама пакінулі даволі важны след у гісторыі гораду, і пазней горад стаў дзяржаўным, дзяржаўнае мястэчка. А ўжо ў часы, калі Расійская імперія знікла у другой Рэчы Паспалітай, гэта было мястэчка ў Віленскім ваяводстве. А у БССР раённы цэнтр, які цяпер з'яўляецца ў Рэспубліцы Беларусь. Распавядзіце пра кальвінскі збор. Кальвінскі збор – гэта адна з галоўных славутасцяў Смаргоні. Род Зяновічаў – гэта род пратэстанцкі. Яны прынялі рэфармацыю. Вось Крыштаф Зяновіч, ён пачаў будаваць кальвінскі збор драўляны. Будаваў драўляны, а ягоны нашчадак Юрый Зяновіч, ён пабудаваў ужо каменны. Гэта храм-ратонда, які круглы паводле сваёй формы. Вернікі, якія прыходзілі на набажэнства, яны сядалі ў кола, і кожны з іх мог прамаўляць са свайго месца, не выходзячы да кафедры. Гэта было такім знакам пра ўсеагульнае святарства. І была, што галоўная акустыка, аднолькавая чутнасць. Таўшчыня муроў – гэта прыкладна ад 1,8 метра до 3 метраў. Таму гэта быў такі грунтоўны, масіўны храм, і ён, падобны, напрыклад, да збору ў Кухцічах, трошкі падобны, хоць ён значна пазнейшы. Гэта пачатак 17 стагоддзя, 1611 год. Аднак пазней прадстаўнікі Зяновічаў, яны перайшлі ў каталіцтва, гэта стаў касцёл. У 19 стагоддзі ён пабыў і праваслаўнай царквой, а ў 20 стагоддзі зноў стаў касцёлам, пэўны час быў складам, крамай, і пазней ужо ў незалежнай Беларусі ён быў вернуты каталіцкім вернікам, і на сённяшні момант гэта касцёл Арханёла Міхала. Ніяк не абысці ўвагай Смаргонскую акадэмію. Яшчэ адна славутасць Смаргоні. Лічыцца, што гэта самая вялікая, самая славутая школа дрэсіроўкі мядзведзяў. Вучні там былі мядзведзі, як казалі, а настаўнікі цыганы. Яшчэ пры Радзівілах была створана такая вось мядзвежая акадэмія. Сэнс было ў тым, каб падрыхтаваць дрэсіраваных мядзведзяў, якія маглі выступаць на розных кірмашах, цыркавыя такія паказваць прадстаўленні, і яны маглі зарабляць грошы.
на гэтым. Бралі маленькіх мядзведзянятаў звычайна, іх выкармлівалі, і вось маладых мядзведзяў іх садзілі ў клетку. Пад клеткай была выкапана такое ў зямлі памяшканне, дзе распальвалася вогнішча. І дно гэтай клеткі, оно было медным, яго падагравалі. Паступова мядзведзю станавілася горача, і ён станавіўся на заднія лапы і пярэднімі абапіраўся на пруты вось гэтай клеткі. Тэмпература падвышалася, і мядзведзь пачынаў танцаваць, то бок падымаць, таптацца на дзвюх лапах. І пры гэтым дрэсіроўшчык біў у бубен. І вось калі пасля 2 месяцаў такіх дрэсіровак мядзведзь, калі чуў гук бубна, ён пачынаў танцаваць. І ў гэтым сэнсе, вот такая акадэмія была. Там яшчэ шматлікія розныя, там і хаджэння было, і калі елі моркву, і так далей. Шмат рознага. Вось гэта мядзвежая акадэмія. Яшчэ адзін з вядомых брэндаў Смаргоні – баранкі. Баранкавы фэст у Смаргонях гэта з'яўляецца такім брэндам гораду. Смаргонскія баранкі яны пачалі яшчэ з 19 стагоддзя, і лічылася, што гэта найсмачнейшыя ў Беларусі мучныя вырабы. Смаргонскі кірмаш быў яшчэ. Смаргонскі кірмаш славуты на ўсю Беларусь, таму што было толькі 34 кірмашы, якія па маштабе былі роўныя смаргонскаму. І многія людзі яны ехалі менавіта набыць гэтыя баранкі. І самае галоўнае, што ў 19 стагоддзі яны экспартаваліся. Гэта быў прадметам экспарту. Яны вывозіліся ў Прусію, а з Прусіі патраплялі і ў іншыя краіны Заходняй Еўропы. Першая сусветная вайна ў лёсе Смаргоні. У час Першай сусветнай вайны праходзіў расійска-германскі фронт, і на працягу 2 гадоў фактычна была знішчана Смаргонь. 810 дзён вось вайны яны прывялі да поўнага знішчэння. Упершыню была прыменена газавая атака як з боку немцаў, так і з боку расейцаў. І у Смаргоні не засталося фактычна ніводнага ацалелага будынку. Калі мы паглядзім на фотаздымак кальвінскага збору, то толькі дзякуючы таўшчыні муроў, таму што дах быў знесены, вежа пярэдняя была знесена, толькі дзякуючы таўшчыні муроў застаўся вось гэты каркас. Таму гэта адна з самых трагічных старонак, і гэты горад нават прыязджаў французскі карэспандэнт здымаць, каб паказаць, да чаго прыводзяць ваенныя дзеянні. Што сёння паглядзець наведвальніку? Па-першае, вось як мы казалі, кальвінскі збор, гэта Смаргонскі музей. Ёсць адзіны хіба ў Беларусі помнік Францішку Багушевічу ў парку у Смаргонскім. Ёсць помнік мядзвежай акадэміі, там, дзе вось паказана дрэсіроўка мядзведзяў. Таксама смаргонскія абаранкі паглядзець і пакаштаваць. Недалёка ад Смаргоні радзіма Міхала Клеафаса Агінскага і сядзіба Францішка Багушевіча. Наведайце гэты горад, парк на беразе Аксны і аранжарэю зімовага саду. Галоўнае, абавязкова пакаштуйце не толькі фірмовы смаргонскі пламбір з выявай мішкі, але і гісторыю на смак. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!